Шановні сябры, паспрабую адказаць на пытанні, што такое вусная гісторыя, чым яе актуальнасць для беларускай гістарычнай навукі, для беларускай гуманістыкі, ногу для сучаснага беларускага грамадства. Але, можа, пачну з пэўных асабістых успамінаў. Власна, для мяне прыгоды з вуснай гісторыяй пачаліся ў другой палове 90-х гадоў. Я ўжо тыя часы цікавіўся постаццю Рамана Скірмунта, палітык, беларускі польскі палітык, які быў забіты ў кастрычніку 1939 году ў сваім родным маёнтку Парэчы, на Піншчыне. Аднойчы паўстала проста пытанне. І з'явілася ідэя паехаць у яго родныя мясціны, дзе ён быў забіты, задаць некалькі пытанняў людзям. Это было нешта такое новае для мяне, як такога звычайнага традыцыйнага гісторыка, які працуе пераважна з архіўнымі дакументамі, з успамінамі, з тым, што апублікавана, з тым, што напісана. І гэта паездка ў Парэчы, это быў 1997-98 год, была вельмі важная для мяне аказалася, таму што я ехаў, ведаючы тое, што напісана было ў савецкіх энцыклапедыях, а напісана было, што ён быў забіты савецкімі актывістамі, як там памешчык, пан, прыгнятальнік і так далей. А калі прыехаў, то у Парэчы людзі сказалі, што яго забілі не нейкія там савецкія актывісты, наогул гэтае слово выклікалі смех папросту, а хуліганы і п'яніцы. Пазнейшых ужо размовах ужываўся тэрмін «наш Скірмунт», «добры быў пан», казалі пра яго. І это не тое, што я цалкам змяніў свае погляды, я зразумеў, што ёсць трохі іншая перспектыва гістарычных даследаванняў, звязаная проста з тым, як людзі ўспрымалі тыя ці іншыя падзеі, і што гэта вельмі важна. Прынамсі, гэта трэба ведаць. Зразумела, што гэта датычыць 20-го стагоддзя. Пазней уже пазнаёмся з кніжкай Пола Томпсона «Вусная гісторыя», кніга, якая была напісана ў 68 годзе, але вытрымала хіба ўжо з 20 выданняў і перакладзена на большасць еўрапейскіх моў, можа, не толькі еўрапейскіх моў. І цікавасць да вуснай гісторыі стала ўжо насіць у мяне больш такі прафесійны характар, можна так сказаць. Што такое вусная гісторыя? Адзінага вызначэння няма. І гэта стварае пэўныя і праблемы, і ў той жа час дае пэўныя магчымасці, новыя магчымасці гісторыкам і даследчыкам, таму што можна рабіць свой выбар, як карыстацца вуснай гісторыяй. Я ў свой час выкарыстоўваю, глядзеў на яе выключна як на метад гістарычных даследаванняў. То есть такі метад гістарычных даследаванняў, які выкарыстоўвае выкліканыя даследчыкам успаміны, вызначае спосаб іх збору, а тут гаворка ідзе пра інтэрв'ю, в першую чаргу, вызначае метад іх аналізу і захавання. Вусная гісторыя лічыцца, што яна спрыяе рэканструкцыі, новай рэканструкцыі мінулых падзеяў, гістарычных падзеяў, альбо ўдакладняе ці мадэрнізуе тую версію мінулага, якая была прынята, якая прынята ў гістарычнай навуцы, прынятай таму, што створаны пераважна гісторыкамі-архівістамі такімі, можна казаць, традыцыйнымі гісторыкамі. Для мяне вусная гісторыя, калі пачаў займацца, была, безумоўна, наватарскім кірункам. Не толькі для мяне, для ўсіх тых, хто в Беларусі пачаў займацца ў канцы 90-х гадоў мінулага стагоддзя, у гэтым стагоддзі. Але той же самы Пол Томпсон, пра якога ўжо казаў, пісаў пра тое, што вусная гісторыя існуе столькі, колькі існуе гісторыя наогул. І гэта вельмі цікавы такі, здаецца, прыклад. Ён звяртаў увагу, між іншым, на тое, што бацька гісторыі, так званы бацька гісторыі, Герадот, гісторык 5-го стагоддзя да нашай эры, з якога, пэўным сэнсе пачынаецца гістарычная навука ці гісторыя, папросту пачынаецца. Ён таксама карыстаўся вуснымі ўспамінамі. Менавіта, калі пісаў сваю галоўную гісторыю, галоўную працу, это была гісторыя грэка-персідскіх войнаў і народаў, пра якіх ведалі старажытныя грэкі ў тыя часы. Ён іх апісваў, звычаі, традыцыі. Ён выкарыстоўваў фактычна свае размовы з былымі жаўнерамі грэцкай арміі, якія ўспаміналі пра тыя ваенныя падзеі, пра свае паходы. Гэта 5-е стагоддзя да нашай эры, але яшчэ ў сярэдзіне 19-го стагоддзя славуты французскі гісторык Жюль Мішле, які пісаў гісторыю французскай, вялікай французскай рэвалюцыі, пісаў яе ў сярэдзіне 19-го стагоддзя, калі уже пэўная часовая дыстанцыя мела месца ад падзеяў французскай рэвалюцыі, прынамсі 60, 50, 60 гадоў, ён таксама карыстаўся вуснымі ўспамінамі і імкнуўся неяк суаднесці вусныя ўспаміны людзей, якія памяталі пра падзеі французскай рэвалюцыі, з архівнымі матэрыяламі. У другой палове 19-го стагоддзя сітуацыя памянялася, што была звязана з пэўнай прафесіяналізацыяй гістарычнай навукі. Тут уже можна казаць пра падзеі з берлінскай, германскай гістарыяграфіі, Берлінскі універсітэт. Менавіта там упершыню была ўведзена практыка абароны дысертацый па гісторыі,
што стварала пэўную эліту гісторыкаў, стварала пэўную касту гісторыкаў. Дысертацыі павінны былі пісацца на дакументах пісьмовых, на архіўных крыніцах. І тут ужо не было месца для нейкіх там успамінаў, вусных успамінаў, прынамсі, фактычна не было месца. Сітуацыя тут карэнным чынам памянялася. Вяртанне вуснай гісторыі у навуковы дыскурс, у грамадскі дыскурс адбылося ў другой палове 20-го стагоддзя, што было звязана са зменамі ў сістэме камунікацыі. Усё больш і больш развіваюцца такія віды камунікацыі, дзе фактычна пісьмо адыходзіць на другі, на трэці план. І з'яўляюцца вусныя фактычна крыніцы інфармацыі. Гэта адзін важны момант. Іншы важны момант той, што пасля другой сусветнай вайны адбываецца вельмі хуткая дэмакратызацыя грамадскасці. І мяняюцца трохі погляды гісторыкаў, таму што тут упершыню пачынае звяртаць увагу на тых людзей, пра якіх свой час расійскі гісторык Арон Гурэйч называў іх маўклівая большасць гісторыі. Альбо людзей без архіваў, на тых людзей, пра якіх адсутнічаюць архіўныя дакументы практычна. І тут трэба яшчэ прыгадаць так званы антрапалагічны паварот у гуманітарных навуках. Это 20-30-е гады 20-го стагоддзя. У гістарычнай навукі ён быў звязаны з славутай французскай школай аналаў Марк Блок і Люсьен Февр, якія в вялікай ступені папросту пераакцэнтавалі гістарычную навуку, ператварылі яе ў навуку пра чалавека ў часе. Мне вельмі падабаецца словы з апошняй працы Марка Блока, які пісаў пра тое, што гісторык нагадвае казачнага людаеда. Ён ведае, што яго чакае здабыча там, дзе пахне чалавечынай. Гэта слово вельмі важна, таму што тут такі паварот да чалавека, да звычайнага, в пэўным сэнсе, да простага чалавека быў вельмі важны для пераарыентацыі гістарычнай навукі і для таго, каб зноў выкарыстоўваць вусныя ўспаміны, каб вусныя крыніцы вярнуліся ў гістарычную навуку пасляваенны час. Фактычна адраджэнне вуснай гісторыі і адразу ж і акадэмічнае прызнанне ў пэўным сэнсе адбываецца ў Злучаных Штатах Амерыкі першыя пасляваенныя гады. Это было звязана з дзейнасцю Цэнтра па вывучэнню вуснай гісторыі пры Колумбійскім універсітэце і асабістай зацікаўленасцю Алана Невінса, які пазней стане кіраўніком Амерыканскай асацыяцыі вусных гісторыкаў. Прычым трэба адзначыць, што тэматыка амерыканскіх вусных гісторыкаў яна не выходзіла за рамкі такой традыцыйнай гістарыяграфіі, традыцыйнай яшчэ нават для 19 стагоддзя. Тут пераважна іх цікавіла біяграфістыка, это гісторыя вялікіх славутых людзей, вядомых постацей і гісторыя вядомых падзеяў. Для амерыканцаў фактычна вусная гісторыя была нейкай разнавіднасцю архівістыкі, назапасіць і неяк выкарыстаць усё гэта. У 60-е гады ў Еўропе распачаўся свайго роду пазітывісцкі этап гістарыяграфіі, вуснай гісторыі, развіцця вуснай гісторыі, таму што даследчыкі спрабавалі, імкнуліся яе зразумець як абсалютна альтэрнатыўны накірунак гістарычных даследаванняў. На вусную гісторыю глядзелі як на пэўнае акно ў мінулае, дзе ўжо не патрэбны нават каментар даследчыка, каментар гісторыка. Спрабавалі паказаць абсалютную дакладнасць вусных успамінаў. Даказвалі, што чалавечая памяць захоўвае на працягу доўгага, вельмі доўгага часу дакладнае апісанне гэтых падзей і так далей. Такі пазітывісцкі этап, відавочна, што быў такі, быў заканамерным просто этапам гісторыі вуснай гісторыі, але вельмі хутка ён змяніўся іншым, вельмі такім крытычным падыходам да вуснай гісторыі, ініцыятарамі якога былі самі даследчыкі вуснай гісторыі, таму што з'явілася разуменне, што аповед чалавека, той наратыў, які прапануе рэспандэнт, чалавек, які прыводзіць свае вусныя ўспаміны, які ўспамінае, вельмі далёкі ад таго, каб пераказваць нейкі факт у чыстым відзе. Не існуе чыстага факту. Гэты факт заўсёды на самой справе з'яўляецца індывідуальнай ці калектыўнай інтэрпрэтацыяй. На гэты факт уплываюць асаблівасці індывідуальнага жыццёвага вопыту. Вельмі часта і звычайна чалавечы ўспамін гэта нейкая зварот чалавека да сучаснасці. То есть сучасна ўплывае на ўспаміны чалавека, і гэтыя ўспаміны мяняюцца з цягам часу. Это пачалі разумець і пачалі больш крытычна глядзець на галоўны метад вуснай гісторыі, менавіта на інтэрв'ю. Інтэрв'ю пачало ўспрымацца не проста як аповед чалавека пра тое, як было на самой справе, а як дыалог рэспандэнта і таго, хто бярэ інтэрв'ю, інтэрв'юера, дыалог, на які інтэрв'юер таксама вельмі актыўна ўплывае. Сваімі пытаннямі, сваёй пазіцыяй вельмі істотна. Але вось гэты крытычны этап, крытычнае асэнсаванне вуснай гісторыі таксама было вельмі важным, таму што даследчыкі звярнулі ўвагу на
суб'ектывізм вуснай крыніцы. Суб'ектывізм, які спачатку, ну, магчыма, у кагосьці выклікаў расчараванне, але пазней даследчыкі, тут магу спаслацца на працу вядомага італьянскага гісторыка Алессандра Партэлі, пачалі ўспрымаць суб'ектывізм як тое, што таксама вартае увагі і павінна быць прадметам увагі гісторыка. Фантазія, хлусня, памылкі, якія прыводзяцца ў тым ці іншым вусным успаміне, таксама могуць быць прадметам аналіза. Таму што ва ўсім гэтым хаваецца не факт, факт тут цяжка убачыць гістарычны факт у нейкім там чыстым аб'ектыўным выглядзе, яго там няма, а хаваецца ацэнка падзею, хаваецца сэнс падзею. То есть хаваецца, скажем так, чалавечая перспектыва гісторыі. Бо чалавек ацэньвае гэтыя падзеі, і гэту ацэнку варта ведаць. Варта ведаць, таму што гісторыя не складаецца толькі з вялікіх людзей і вялікіх падзеяў. Карацей, все гэтыя такія крытычныя разважанні былі вельмі важныя, таму што яны фактычна стваралі зусім іншы дыскурс вуснай гісторыі. Сёння можна казаць так, што калі гісторыка цікавіць, калі даследчыка цікавіць гістарычныя факты, нейкія падзеі, то мы маем дачыненне да гістарычнага дыскурсу вуснай гісторыі. Калі ж яго цікавіць сэнса, значэнне, цікавіць тое, як людзі ацэньвалі гэтыя падзеі, чым гэтыя падзеі былі для чалавека, для сучасніка гэтых падзеяў, то тут можна казаць пра пэўны сацыялагічны дыскурс вуснай гісторыі. І гэты сацыялагічны дыскурс сёння, ну не сёння, а вот ужо ў 21 стагоддзі, і калі казаць і пра Беларусь, не толькі пра Беларусь, даў пачатак вельмі шырокім, вельмі важным міждысцыплінарным даследаванням, звязаным з вуснай гісторыяй. І вусная гісторыя ператвараецца ўжо не толькі ў метад гістарычных даследаванняў, якім яна можа быць, а становіцца проста накірункам сацыяльна-гуманітарных даследаванняў, галоўным прадметам якіх з'яўляецца індывідуальны жыццёвы вопыт чалавека, ягоная памяць. Это зусім іншая перспектыва даследавання, таму што яна дазваляе проста убачыць пэўную шматмернасць жыццёвага вопыту, шматмернасць чалавечага жыцця. Яна сапраўды вяртае гісторыю нейкія такія далягляды, ну, чалавечыя далягляды. Яна непазбежная, яна вельмі моцна звязана з чалавечым жыццём, і ну, гэта зусім іншая гісторыя. Это гісторыя, якой, канешне, прысутнічаюць пэўныя нацыянальныя дыскурсы, палітычныя, ідэалагічныя дыскурсы, але ў той жа час гэта гісторыя, якая распавядае проста пра чалавека, які жыў у тыя ці іншыя часы. Ну і гаворачы пра актуальнасць вуснай гісторыі для беларускага грамадства, для беларускай навукі, я б адзначыў тут два моманты. У першую чаргу гэта тое, што сёння вусная гісторыя, калі казаць пра яе менавіта ў такім кантэксце гістарычнага дыскурсу, гэта тая галіна гістарычнай навукі, якая з'яўляецца вельмі моцным апанентам афіцыйнай гістарычнай палітыкі. Гістарычная палітыка ў Беларусі сёння фактычна збудуецца на старых савецкіх ідэалагемах, трохі мадэрнізаваных, і дзе фактычна няма месца погляду простага звычайнага чалавека, погляд таго беларуса, які пражываў гэта жыццё, пражываў всю гэтую гісторыю 20-го стагоддзя. Вусная гісторыя якраз гэта магчымасць паразважаць, магчымасць крытычна паставіцца да такога афіцыйнага гістарычнага дыскурсу, афіцыйнай гістарыяграфіі. Гэта тое, што фактычна стварае пэўную прастору для дыскусіі, што вельмі важна. Іншы момант той, што я ўжо казаў, што вусная гісторыя стварае магчымасць міждысцыплінарных даследаванняў, дзе гісторыкі могуць і павінны працаваць разам з сацыолагамі, з культуролагамі, з лінгвістамі, сацыяльнымі псіхолагамі. Тут вельмі важна, можна яшчэ прывесці думку, якую падчас адной з нашай канферэнцыі, дзе мы абмяркоўвалі магчымасці вуснай гісторыі, яе стан і перспектывы Беларусі, выказала Таццяна Вадалашская, якая казала пра тое, што вусная гісторыя можа быць гуманітарнай практыкай. Гэта гуманітарная вусная гісторыя, гуманітарная практыка цалкам іншы такі бок вуснай гісторыі у Беларусі, не толькі ў Беларусі, таму што тыя людзі, якія займаюцца вуснай гісторыяй, вельмі цяжка потым ад яе адысці. Это такі захапляльны занятак, ён цяжкі, ён часамі вельмі цяжкі, таму што ты звычайна слухаеш біяграфію, аповед пра жыццёвы лёс чалавека, які у Беларусі, чалавек, які пражыў 20-е стагоддзе, не можа не быць трагічным, прынамсі, у шматлікіх сваіх эпізодах. Но пры гэтым ты проста пачынаеш па-іншаму глядзець і на рамяство гісторыка, і на сам гістарычны працэс, і па-іншаму ўспрымаеш і сучасны воблік Беларусі, нават сучасны воблік Беларусі, хоць працуеш фактычна з гістарычныя матэрыялы.